Гісторыя Молі Столер, якая з'ехала з $2 ў Амерыку. Молі Столер нарадзілася ў Пінску напрыканцы 19 стагоддзя. Па яе ўспамінах Пінск быў вельмі хорошым, вялікім горадам. Там яна хадзіла ў школу, пакуль не пачалася Першая сусветная вайна. На той час ёй было ўсяго 10 гадоў. У Молі была вялікая сям'я. Яе бацьку звалі Майкл, маці Роза. Яна называе амерыканізаваныя імёны, бо пасля пераезду ў Злучаныя Штаты большасць эмігрантаў амерыканізавала і імёны, і прозвішчы для большай зручнасці. Молі была старэйшым дзіцём, у яе былі двое братоў – Джозеф і Бернард. Сёстры Анна, Эта, Берніс, Дора і Лібі. Іх фамілія, што цікава, была Пінскнер. Да Першай сусветнай вайны сям'я Пінскнераў жыла ў вялікім старым доме. У ім былі 3 пакоі. Калі пачалася вайна, то нас эвакуіравалі, вывезлі ў іншы горад. Рускі ўцякалі, а немцы падыходзілі. Я не вельмі добра памятаю саму вайну. Памятаю агонь, страляніну, памятаю, як людзі ратавалі сябе і сваю маёмасць. Молі прыгадвае адну гісторыю, як да іх у дом прыйшла вайна. Яна ляжала хворая на тыф у ложку, а пад яе падушкай маці хавала яйкі ад вайскоўцаў. Яйкі вайскоўцы, дарэчы, так і не знайшлі у такой сакрэтнай схованцы. Бацька Молі, Бернард, быў у Пінску цесляром. Яе маці не працавала, займалася домам і дзецьмі. Іх сям'ю падчас вайны вывезлі ў горад Янаў, цяпер беларускі горад Іванова. Для пераезда з Пінска ў Янаў яны нанялі мясцовага мужчыну з возам, каб перавесці частку сваёй маёмасці, а для зручнасці рэчы перавязалі вяроўкай. Цікава, што пасля пераезду той мужчына захацеў забраць вяроўку сабе. А Молі ўхапілася за гэтую вяроўку і сказала, што яна патрэбная сям'е, на ёй сушылі бялізну. Мужчына ўзяў сякеру і сказаў па-польску: «Я цябе заб'ю». Дзяўчынка, якой на той момант было 11 ці 12 гадоў, не спужалася, адштурхнула сякеру, забрала вяроўку і ўцякла. Мы павінны былі змагацца за ўсё. У Янаве мы жылі ў старым доме. Там былі зламаныя вокны, у нас не было гарачай вады, не было халоднай вады, вады не было ўвогуле. Ваду насілі ў дом самі. Той дом не атапліваўся, было вельмі халодна. Падчас вайны ў Янаве бацька займаўся гандлем на чорным рынку. Аднойчы Молі прыйшла дадому і даведалася, што бацьку арыштавалі, бо знайшлі ў яго пшаніцу, якую ён хацеў прадаць. За кратамі ён правёў амаль месяц, а пасля расказваў, што ў турме не было ні туалету, ні вады. Затым бацьку нанялі немцы рамантаваць дарогі і масты. У Янаве яны пражылі да канца вайны. У родны Пінск яны больш ніколі не вярталіся. Там жа у Янаве памёр бацька Молі ад тыфу. Яму было ўсяго 38 гадоў. Молі лічыць, што яны хварэлі на тыф з-за бруднай вады, з-за адсутнасці здаровай ежы. Паўсюль быў бруд. Тыф быў не адзінай праблемай. У салдат, рускіх салдат, былі вошы, вялікіх памераў вошы. Часам салдаты начавалі ў нашым доме. Мы баяліся рускіх салдат, бо людзі, якія ўцякалі з вайны з усходу, казалі нам, што рускія забівалі іх знаёмых, а потым займалі іх дамы. Але ў нас яны проста час ад часу ночылі. Маці заставалася адзінай, хто мог пракарміць дзяцей. Яна пакупала яйкі і розныя іншыя рэчы, а потым перапрадавала на рынку. Моля заставалася дома, ёй прыйшлося кінуць школу і клапацілася пра малодшых дзяцей. Мае дзядзькі, браты майго таты, ужо даўно жылі ў Амерыцы. Яны даслалі грошы і білет для мяне, каб я таксама паехала ў Амерыку. Атрымліваецца, я была першы, хто з нашай сям'і пераехаў у Злучаныя Штаты. Пасля Першай сусветнай вайны Янаў адышоў да Польшчы. Молі ўспамінала, што фінансавае становішча было вельмі складаным. Хоць бацька і паспеў адрамантаваць трухлявы дом у Янаве, бо быў цесляром, гэта не надта дапамагло ў будучыні, таму што той будучыні ў польскай дзяржаве дзяўчына не бачыла. Перад пераездам у Амерыку Молі зрабіла пашпарт у бліжэйшым ад Янаве горадзе, але чакаць дакумент прыйшлося амаль год. Маці была рада, што я з'язджаю, бо яна ведала, што я буду дапамагаць сям'і. У Амерыку я прыехала з $2, якія мне дала маці. У мяне быў маленькі чамадан, у ім ляжалі некалькі сукенак і швэдар, а туфлі ў мяне былі адны, у іх я і з'ехала. Вандроўка ў Амерыку пачалася ў 1922 годзе, калі Молі было ўжо 19 гадоў. З Янава яна даехала цягнікамі да французскага Шэрбура. Перад гэтым у Варшаве забрала візу. У Шэрбуры на карабель прыйшлося чакаць. Людзі жылі ў вялікім памяшканні, ім давалі ежу. Перад адпраўкай карабля людзям правялі медыцынскі агляд, глядзелі вочы і вушы. На караблі мне стала дрэнна. Я ехала ў каюце, а не ў труме. Я не ела 5 дзён. Мяне выварачвала, вынітавала увесь час, што мы плылі ў Амерыку. Калі мы дабраліся да выспы Эліс, то я адразу сказала, што хварэю, а мне сказалі, што не аддадуць мяне дзядзьку.
На выспе Эліс Молі правяла некалькі дзён, пакуль ёй не стала лепш. Падчас невялікага каранціну людзям давалі розную ежу: супы, сэндвічы, курыцу. Калі яна ўжо змагла есці, яе адпусцілі ў горад, у Нью-Йорк. Як толькі я змагла выйсці ў горад, то я адразу напісала ліст да маці і паклала ў канверт тыя $2, што яна дала мне ў дарогу, і адправіла ёй. Молі сустрэў брат бацькі. Па яе словах, гэта была цёплая сустрэча. Брат бацькі быў вельмі падобным да таты дзяўчыны, таму яна адразу пазнала яго. Дзяўчына жыла ў яго доме ў Брукліне, пакуль не выйшла замуж. Пасля Молі з Янава з'ехалі дзве яе сястры. Яны пераехалі ў Лондан, дзе жылі сваякі маці. Браты Молі таксама выраслі, іх павінны былі забраць у польскае войска, аднак хлопцы не хацелі служыць, таму таксама планавалі з'ехаць з краіны. Молі ўспамінае, што атрымала ліст ад маці, у якім яна папрасіла $300 на дарогу для братоў на Кубу. У мяне не было столькі грошай, бо амаль усё, што я зарабляла, і так адсылала маці, таму я пазычыла грошы там, дзе працавала. Браты Молі пасля Кубы, дзе яны ажаніліся на такіх жа імігрантках, пераехалі пасля ў Амерыку. У Амерыцы Молі ўладкавалася на швейную фабрыку. З часам, праз 7 год, яна змагла перавесці ў Злучаныя Штаты маці, а потым туды пераехалі ўсе браты і сёстры. Молі выйшла замуж за румына, які таксама пераехаў у Амерыку. Яны пазнаёміліся ў клубе, куды хадзілі дзяўчаты і хлопцы танцаваць. Гэты клуб быў месцам знаёмству для розных людзей, у асноўным з Польшчы і былой расійскай імперыі. З тым хлопцам мы сустракаліся, а ў адзін дзень ён сказаў, што хоча на мне ажаніцца, але я сказала, што не магу выйсці замуж, пакуль уся мая сям'я не будзе ў Амерыцы. Маці румынскага хлопца пераехала ў Амерыку амаль у той жа час, што і маці Молі. Яны моцна пасябравалі. Маці Молі працавала ў ЗША кухарам для равіна ў Брукліне. З часам маці выйшла замуж у другі раз за ўладара прадуктовай крамы. Разам з ім яны змаглі перавесці сясцёр Молі ў Амерыку. Канчаткова ўся сям'я Пінскнераў пераехала ў Злучаныя Штаты толькі ў 1934 годзе, праз 12 гадоў пасля таго, як на выспу Эліс упершыню выйшла Молі. Англійскую мову Молі вывучыла ў вячэрняй школе, куды хадзіла пасля працы. Румынскі муж Молі памёр у 1962 годзе. У іх засталіся двое дзяцей, дачка і сын. У 1975 годзе Молі зноў выйшла замуж. Я нічога не магу сказаць пра старую краіну. Яе я забыла шмат гадоў таму, нават не хачу ўспамінаць. У мяне было вельмі складанае жыццё пасля смерці бацькі. Ведаеце, урады ж змагаліся паміж сабой за ўладу. Ці было мне цяжэй ад таго, што я была яўрэйкай? Магу сказаць, што гэта дакладна не зрабіла маё жыццё лягчэй. У наступнай гісторыі пра пасажыраў, што прыехалі ў Амерыку з беларускіх земляў у канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў, палатно раскажа пра Луіса Буніна, які з'ехаў са Слуцка ў Амерыку ў 20-е гады мінулага стагоддзя.